Беспілотнікі ўначы праляталі над Гомлем і Віцебскам, а ў школах з 1 верасня будуць вучыць кіраваць дронамі. Калапс на мяжы Беларусі праз вялікія чэргі, калготкі конты апынуліся ў цэнтры скандалу, рассейцаў раззлаваў жарт беларускага дальнабойніка, а на Свіцезе жывуць яноты. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Нібы зараз у мой дому пішацца. Жыхары Віцебску паведамілі пра магчымы пралёт беспілотніка над горадам сёння ўначы. У мясцовых пабліках людзі пісалі, што чулі моцны рэзкі гук, падобны да рухавіка мапеда. Паводле паведамленняў, яго было чуваць у ваколіцах вуліцаў Герцена, Церашкова і Чкалава, а таксама на праспектах Чарняхоўскага і Маскоўскім. Некаторыя відавочцы сцвярджалі, што беспілотнік ляцеў вельмі нізка. Паводле іхных здагадак, ён накіраваўся на паўднёвы захад у бок Бешанковічаў. Віцебская вобласць мяжуе з Латвіяй, дзе сёння ноччу знішчальнікі НАТО, як паведамілі ўзброеныя сілы краіны, збілі замежны беспілотнік. Што праўда, дрон перахапілі ў Балвійскім краі, які бліжэй да Расіі, чымся да Беларусі. Гукі беспілотнікаў чулі сёння таксама жыхары старых дарог і Бабруйску. Гэтай ноччу збройныя сілы ўкраіны атакавалі беспілотнікамі порт Усть-Луга ў Ленінградскай вобласці Расіі. Дарэчы, гэты порт найважнейшы для рэжыму Лукашэнкі ва ўмовах заходніх санкцыяў. Праз яго экспартуюцца, напрыклад, калійныя ўгнаенні і нафтапрадукты. Між тым, з верасня беларускіх школьнікаў працягнуць вучыць кіраваць беспілотнікамі. У абноўленую праграму прадмету дапрызыўная і медычная падрыхтоўка для 10класнікаў залучылі вывучэнне БПЛА і элементы тактычнай медыцыны. Хлопцы будуць праходзіць 10гадзінны курс кіравання беспілотнікамі. Для дзяўчат пашыраць медычную падрыхтоўку. Паводле намесніка міністра адукацыі Александра Кадлубая, праграма будзе больш арыентаваная на практычныя навыкі, неабходныя ў рэальных умовах. Досвед для новай праграмы перанялі ў тым ліку ў вайсковай частцы 5448 у Менску. Там дыслакаваная міліцэйская брыгада ўнутраных войскаў. Нагадаю, што ў Беларусі пашыраецца мілітарызацыя адукацыі. Для 10класнікаў сёлета сталіся абавязковымі 10дзённыя вучэбна-палявыя зборы. Групы так званага вайскова-патрыятычнага кірунку з'яўляюцца нават у дзіцячых садках. Перад выходнымі на выездзе з Беларусі ў краіны еўразвязу ўтварыліся вялікія чэргі. Найбольш складаная сітуацыя на беларуска-польскай мяжы. У Берасці ў зоне чакання больш за 800 легкавікоў, а час чакання набліжаецца да 200. Таксама станам на першую палову дня там стаяць у чарзе 33 аўтобусы. У тэлеграм-чатах пішуць, што сёння раніцай мяжу мінуў аўтобус, які выехаў з Менску а палове на 7, 13 жніўня, то бок чакаць давялося сотні. У Бераставіцы каля 120 машынаў, у Брузгах больш за 300, на літоўскім кірунку ў Каменным Лагу і Беняконях па сотні аўтаў у чэргах. Чаканне займае да паўсотняў. Спакайнейшая сітуацыя на латвійскім кірунку ў Грыгораўшчыне, чэргаў няма. Уначы сістэма Маланка перадала паведамленне пра задымленне. На другім паверсе ў памяшканні дзіцячага забаўляльнага цэнтру на вуліцы Казіміраўскай у Менску загарэўся дзіцячы электрамабіль. Сістэма пажаротушэння спрацавала аўтаматычна і зліквідавала загаранне. Ратавальнікі праверылі памяшканне і пераканаліся, што пагрозы паўторнага загарання няма, абышлося без пацярпелых. У момант здарэння дзіцячы цэнтр быў зачынены. У Менску на з'ездзе з вуліцы Арлоўскай на праспект Пераможцаў сутыкнуліся легкавік «Джылі» і электробус МАЗ. Паводле папярэдняй інфармацыі, 67гадовая кіроўца «Джылі» не саступіла дарогу аўтобусу, які ехаў па галоўнай. Пасля сутыкнення МАЗ працягнуў легкавік, і той добра праехаўся па металічнай агароджы. На шчасце, кіроўцы і пасажыры абедзвюх машынаў не пацярпелі. Нагадаю, на скрыжаванні няроўназначных дарог кіроўца, які едзе па другараднай, мусіць саступіць транспарту з галоўнай. Яшчэ адзін кіроўца «Белджы» не пераканаўся ў бяспецы манеўру, несвоечасова перашыхтаваўся і сутыкнуўся з маршрутным таксі «Мерседес». Аварыя адбылася на вуліцы Гарэцкага ў Менску. Пасля сутыкнення абодва аўтамабілі выехалі за межы праезнай часткі, кіроўцы не пацярпелі. А ў Гомлі ДТЗ з удзелам «Джылі» скончылася трагічна. 48гадовая кіроўца збіла 67гадовую раварыстку, якая ехала ў спадарожным кірунку і, паводле папярэдняй інфармацыі, раптоўна выехала з тратуару на праезную частку. Ад атрыманых траўмаў жанчына загінула на месцы. Беларускія гастралёры ў Расіі. Двух нашых суайчыннікаў абвінавачваюць у
жорсткім забойстве субутэльніка ў Санкт-Петербургу. Паводле следства, пасля амаль сотняў п'янкі яны пачалі збіваць 56-гадовага мужчыну, які нібыта быў вінен аднаму з іх 35 тысяч рублёў. Ад ахвяры патрабавалі грошы і аблівалі кіпенем. Пасля мужчыну вынеслі на лесвічную пляцоўку, дзе ён і памёр, абодвух затрымалі. Паводле расійскіх законаў ім пагражае ад 8 да 20 гадоў турмы. У Маскве ж вынеслі прысуд 45-гадоваму беларусу за здзейсненае летась забойства. Ахвяру збівалі, прыпякалі гарачым прасам і катавалі, каб даведацца пін-код банкаўскай карты. Пасля спрабавалі інсцэнізаваць, быццам мужчына загінуў ад утаплення. У выніку беларус атрымаў 15 з паловай гадоў калоніі строгага рэжыму. Ягоны суудзельніку ў вышуку. Застаецца адкрытым пытанне, ці абяруць злачынцы сядзець свае тэрміны або паспрабуюць атрымаць індульгенцыю ды завярбуюцца на расійскую захопніцкую вайну супраць Украіны. У Беларусі ў пачатку новага навучальнага года павялічаць колькасць групаў у дзіцячых садках для дзетак да 2 гадоў. Паводле Міністэрства адукацыі цяпер іх каля 500, а плануецца 600. Такія групы адкрываюць у рэгіёнах з улікам запытаў бацькоў. Да таго ж змяняюць графік іх працы. Дзіця можна будзе пакінуць на тэрмін да 12 гадзінаў на дзень. У некаторых садках прадугледжаная таксама кругласотневая праца такіх групаў. Для выхавальнікаў, якія працуюць з дзецьмі да 2 гадоў, дадаткова арганізавалі навучанне і распрацавалі адмысловыя метадычныя рэкамендацыі. Добра яшчэ, калі і далей будзе для каго ствараць такія групы ў садках. Полацкая раёнка пастанавіла апавесці пра папулярныя імёны і выпадкова паказала страшную статыстыку нараджальнасці. Гэтак за першае паўгоддзе 26-га ў Полацкім раёне нарадзілася ўсяго 227 дзяцей. Калі тэмп захаваецца, за ўвесь год будзе каля 454 нованароджаных. Для параўнання, у 2017 у раёне нарадзілася 1051 дзіця, у 18 979, у 19 856. Атрымліваецца, менш як за 10 гадоў гадавая нараджальнасць можа скараціцца больш як удвая. Самыя папулярныя імёны сярод 227 дзяцей, народжаных сёлета ў Полацкім раёне, Марк і Сафія. Беларуская фабрыка «Конта» ў цэнтры скандалу. Прычынаю сталася назва мадэлі дзіцячых калготак «Лаліта». Адна з карыстальніц сацыяльнай сеткі «Трэц» заўважыла тавар, калі шукала школьныя калготкі для дачкі. Назва падалася ёй недарэчную праз асацыяцыю з раманам Уладзіміра Набокава «Лаліта», у сюжэце якога ў тым ліку інтымныя стасункі сталага мужчыны і непаўнагадовай. За сотні допіс набраў больш за 300 каментароў. Частка карыстальнікаў палічыла такую назву для дзіцячага адзення непрымальнай. Асабліва іх збянтэжыла тое, што дызайн калготак нагадвае панчохі. Што адчуваць у вашага маркетолага? Ён чытаў гэты твор, пытаюцца ў творцы. Іншыя ўдзельнікі дыскусіі праблемы не ўбачылі. Яны нагадваюць, што «Лаліта» звычайнае жаночае імя, а называць мадэлі адзення жаночымі імёнамі распаўсюджаная практыка. Ёсць яшчэ адна версія. Назва можа адсылаць да японскага стылю «Лаліта», натхнёнага модай віктарыянскай эпохі ракако. Аднак шмат якія ўдзельнікі спрэчкі прызналіся, што пра існаванне такога стылю раней нават не ведалі. Конта ж дыскусію вакол назвы дзіцячых калготак пакуль не каментавала. А вы што думаеце на гэты конт, сябры? Выказвайцеся ў каментарах. Зноў, так бы мовіць, выйшлі на саміх сябе. Міліцыянты справаздачацца пра выкрыццё схемы незаконнай міграцыі ў Менску. Разам з міграцыйнымі службамі яны затрымалі 4 падазраваных, беларуску і 3 замежнікаў. Тыя быццам бы здымалі кватэры ў Менску і прадмесце, дзе размяшчалі мігрантаў без рэгістрацыі візаў. За паслугу бралі па $100 на месяц чалавека. Вядома пра больш за 70 грамадзянаў краінаў паўднёвай і паўднёва-ўсходняй Азіі, якія ўехалі ў Беларусь паводле шэрай схемы. Мяркуецца, што далей мігранты павінны былі трапіць у еўразвяз у абыход пунктаў пропуску. Сярод затрыманых беларуска, якую раней ужо прыцягвалі да адказнасці за аналагічныя злачынствы. Распачалі 2 крымінальныя справы за арганізацыю незаконнай міграцыі. Беларускі дальнабойнік паказаў у тык-току, як на заправцы «Беларусьнафты» прыбіраюць разлітае паліва. Пры гэтым дасціпна пажартаваў, што ў Расіі наўрад ці прыбіралі б, проста б чакалі дажджу.
Жарт, аднак, расейцаў не развесяліў. У каментарах беларусы абвінавацілі ў русафобіі, нават у распальванні міжнацыянальнай варожасці. Але на гэта быў годны адлуп. Другія людзі пішуць, што праз украінскія ўдары па расійскіх НПЗ там ужо амаль немагчыма праліць паліва, яго папросту няма на запраўках. Каля возера Свіцязь заўважылі сям'ю янотаў, самку і дваіх дзіцянятаў. Жывёліны лазілі па дрэвах. Калі самка заўважыла людзей, то пераплыла ручай разам з малымі і знікла ў лесе. Янотаў таксама здымаюць каля смеццевых бакаў. Навукоўцы адзначаюць, што для Беларусі гэта інвазійны від, які можа шкодзіць мясцовым экасістэмам. У краіне яноты ўжо сустракаюцца ў басейне Нёмнаў ды і іншых рэгіёнах. Гляньце на гэтых мілых шкоднікаў. Привет. Кто такие? Кто такой? Да. Спякота вяртаецца ў Беларусь. На заўтра сіноптыкі абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі. На паўднёвым захадзе краіны тэмпература ў дзень дасягне плюс 30 градусаў. Пераважна без ападкаў, раніцай месцамі туман. На гэтым развітваюся, сябры. Стаўце лайкі і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.